Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст». У нядзелю сустракаемся ў Міністэрстве дзяцінства. Вы заўважылі, як квітнее вясна, і ўсё навокал такое прыгожае. Я ўпэўнена, што заўважылі дакладна, бо вясна – гэта не толькі прыгожы час, але яшчэ і святочны. А зараз я вам прадстаўлю удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Сустракайце Алесь. Добрый вечер. Михась. Вітаю вас. І Глеб. Прывітанне. Рада вас вітаць, дарагія сябры, на нашым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. Як настрой перад пасяджэннем? Вероніка, настрой вельмі добры. Адчуваецца вясна, адчуваецца цеплыня. І вы заўважылі, сябры, як цудоўна спяваюць птушкі. А мне падаецца, што вясна – гэта асаблівы час натхнення, чакання заўсёды ўсяго лепшага, прыемнага і добрага. Такім чынам, настрой у нас, Вероніка, вельмі добры, узнёслы. І мы з радасцю падзелімся ім з нашымі тэлегледачамі. Ну, я спадзяюся, міністр, што мне таксама хопіць вашага добрага настрою. Дарэчы, што такое прыгожае у нас зараз ёсць у студыі? Міністр Алесь, калі ласка, распавядзіце і не забудзьцеся прадставіцца, які вы сёння міністр. З задавальненнем. Я сёння міністр вербнага мастацтва. Гэты малюнак я намаляваў сам. Вы ж ведаеце, што сёння праваслаўныя вернікі адзначаюць вербную нядзелю. Пра гэта ж таксама мой малюнак. На ім я намаляваў, як праваслаўныя вернікі спяшаюцца ў царкву на святочнае богаслужэнне. Яны нясуць у руках галінкі вярбы. Вакол храма я намаляваў невялічкія кусцікі вярбы. Я выкарыстоўваў светлыя фарбы. Так как вясна – гэта час, кады ўсё ажыўляецца. І свята, так? І свята. І свята, ўрэшце рэшт. Дзякуй, Алесь. А я сёння міністр верных вершаў. Я без малюнка, але ведаеце, пра верную нядзелю пішуць і паэты. Прачытаю верш. Калі ласка, паслухаем. Ідуць свяціць галіначкі вярбы, нядзеля вербная, і блізіцца вялік дзень. Калі душа пазбавіцца журбы, і радасць, і збаўленне ў яе прыйдзе. Дзякуй вялікі. Я сёння міністр вербных спеваў. І больш скажу, пра вербную нядзелю можна і спяваць. Спаю. Калі ласка. Гасана, Гасана, цару цароў вучыць. Гасана, Гасана, ад горада влеціць. Людзі прагнуць бачыць вітаючы Хрыста. Гасана, Гасана, спявае ўся зямля. Давайте падзякуем апладысментамі міністру вербных спеваў. Сябры, ну, вы трымаеце слова сваё вельмі добра. Абяцалі падзяліцца з тэлегледачамі, са мной таксама добрым настроем, і я вам скажу, што ў вас гэта атрымалася на самую вышэйшую ацэнку. Проста выдатна. Нават ужо і агучылі тэму нашага сённяшняга пасяджэння, бо гутарка сёння пойдзе пра якое свята? Вербная нядзеля. Так, пра вербную нядзелю. А вы самі ведаеце, што гэта за свята такое вербная нядзеля? Мяркую, гэта будзе цікава нашым гледачам. Яшчэ вербную нядзелю называюць пальмавай. Дапоўню калегу. Больш дакладна, уваход Гасподня Ярусалім. Вербная нядзеля, значыць, роўна праз тыдзень будзе Вялікдзень. Дзякуй вялікі. Я хачу адкрыць такі невялічкі сакрэт. Можна, сябры, нашым тэлегледачам? Нашы сённяшнія міністры усе вучні нядзельнай школы, так, пры Свята-Сімеонаўскім кафедральным саборы. А у нядзельнай школе вы нейкім чынам рыхтаваліся да вербнай нядзелі? Да, канечне. У нядзельнай школе вербнай нядзелі мы малюем малюнкі на тэму Велікдня, а потым іх вывешваюць на агароджу храма. А яшчэ мы упрыгожваем галінкі вербаў і робім птушак. Як прыгожа, як цудоўна, скажыце, навучым нашых тэлегледачоў рабіць такую прыгажосць? Канечне! І я мяркую, што нам спатрэбіцца дапамога. Сёння ў нас у Міністэрстве дзяцінства на пасяджэнні будзе прысутнічаць і актыўна ўдзельнічаць ганаровы госць.
педагог нядзельнай школы пры Свята-Сімеонаўскім кафедральным саборы Стернічук Вольга Мікалаевна. Сустракайце. Прывітанне, Ольга Вітаю. Мікалаевна. Вы такая прыгожая, вясновая, з вербнымі галінкамі. Так, мы ўжо абвясцілі тэму нашага сённяшняга пасяджэння. Гутарка пойдзе пра вербную нядзелю. Распавядзіце, калі ласка, увогуле пра сутнасць вербнага свята. Я так разумею, што тут справа ж не толькі ў прыгожых галінках. Так, гэта самае найважнейшае свята у праваслаўных хрысціян. І гэта звязана з тым, калі Ісус Христос уваходзіў у Іерусалім, воскресіўшы Лазара. Гэты дзень напоўнены міласэрнасцю, чалавекалюбствам. І калі мы ідзем асвячаць галінкі, мы тым самым выражаем радасць. Вербная нядзеля – гэта выражэнне нашай радасці. Я хочу яшчэ трошки дадаць, што вербную нядзелю, таксама як і Вялікдзень, сёлета ў Беларусі святкуюць 2 разы. Уся справа ў календарах. Мы ўжо казалі ў нашых папярэдніх выпусках, напрыклад, такія хрысціяне, як каталікі, вербную нядзелю ўжо адсвяткавалі 24 сакавіка і, адпаведна, 31 сакавіка ўжо сустракалі Вялікдзень, Пасху. А праваслаўныя вернікі святкуюць сёння вербную нядзелю. Так, а Пасха будзе ўжо хутка, роўна праз тыдзень. Ольга Мікалаевна, нашыя міністры сказалі, што ў нядзельнай школе вы таксама рыхтаваліся да вербнай нядзелі і нават абяцалі навучыць нашых тэлегледачоў. Калі ласка, Так, што нам спатрэбіцца? нам трэба непасрэдна вербныя галінкі, нажнічкі, рознакаляровыя стужкі, шаблоны для нашых птушак, для нашых галубак і таксама рознакаляровая папера і аловачкі. І добры настрой. Ольга Мікалаевна, скажыце, калі ласка, а чаму менавіта галубку мы робім для галінак? Галубка лічыцца сімвалам Святога Духа, каб яна з намі прысутнічала, каб была вестка аб тым, што прыйдзе да нас праз тыдзень выратаванне. Паводле нашай добрай традыцыі Міністэрства дзяцінства мы займаемся нейкай творчай справай. Так, і падчас гэтай творчай справы, Ольга Мікалаевна, у вас, як да дакладчыка на нашым пасяджэнні, абавязкова у міністраў будуць пытанні. Так? Я ўжо казаў, што вербную нядзелю называюць пальмавай. Чаму? Гэта вельмі добрае пытанне. Калі Ісус Христос уваходзіў у Іерусалім, народ радаваўся вельмі. І яны укладвалі яго шлях пальмавай галінай. Так раней сустракалі пераможцаў, а ён перамог смерць. Таму яго сустракалі як пераможца і укладвалі пальмавую ветку. У нас у Беларусі Пальмы не растуць, пакуль не растуць, судзячы па надвор'ю, пакуль не растуць. А першае дрэва, якое прачынаецца пасля зімы, гэта вярба. І вось мы пальмавую галіну замянілі на вярбу. А што рабіць з вербнымі галінкамі пасля свята? Дарэчы, вельмі добрае пытанне. Вельмі добрае пытанне. Вербныя галінкі, іх нельга выкідаць, таму што яны акроплены свячонай вадой. Калі вы іх дадому прынеслі, іх можна пакласці каля іконы або паставіць у вазачку. Яны будуць стаяць, радаваць цэлы год да наступнай вербнай нядзелі, а потым іх можна спаліць. Так што гэта не проста нейкая прыгожая рэч. Гэта асвячоная рэч, якая патрабуе і належнага стаўлення. Ёсць пытанне. А ў мяне пытанне ад сяброў. Прасілі дапытацца, калі даведаліся, што я іду на пасяджэнне Міністэрства дзяцінства. Вельмі добра. Хто Слухаем. падарожнічаў з Христом? І чаму людзі, сустракаючы Христа, крычалі: «Гасанна, гасанна!» Христос падарожнічаў і таксама уязджаў у Іерусалім на асле. І людзі лікавалі, выкрыквалі «Гасанна, гасанна», што азначае выратаванне, выратаванне, што на землю прыйшоў выратавальнік. Все у нас добра атрымліваецца, Ольга Мікалаевна. Вельмі добра, яскрава. Міністр Алесь хацеў падзяліцца нейкай прымаўкай, так? Так, мяне бабуля навучыла таму, калі прыходзіш з царквы дамоў, трэба дакранацца да галавы вярбой і гаварыць: «Не я б'ю, вярба б'е, за тыдзень Вялікдзень».
О, як цікаво. Але Дякую вялікі. Мы ведаем, што гэта все-таки ж традыцыя такая, і людзі верылі і зараз вераць у тое, што асвячоная вярба, яна надае такую сілу асобую. І да каго дакранаешся, яна таму дае здароўя, дабрабыту, а для такіх маленькіх можа яшчэ і розуму, і добрай вучобы. Можна так сказаць. Дякую. Ну, гэта не такое царкоўнае правіла, але традыцыя. Так. Традыцыя. Працягваем упрыгожваць нашы вербныя галінкі, а зараз я вам прапаную паглядзець відэапасланне ад вашых сяброў. Калі ласка. Рыхтуемся до свята Вялікдня, наводзім чысціню і ўпрыгожваем нядзельную школу. Робім вырвы на кірмаш. Рыхтуем тэатральную пастаноўку. Іграем у ансамблі. І таксама спяваем святочную песню. Вот послухайте. Якое цудоўнае відэапасланне мы атрымалі ад вашых сяброў з нядзельнай школы. Мне падаецца вельмі прыемна, калі ёсць такая падтрымка, праўда, сябры. Вольга Мікалаевна, скажыце, што у нас атрымалася і ці атрымалася добра? Для нас гэта вельмі важна. Ваша ацэнка. Канешне, вельмі добра. Я спадзяюся, у кожнага атрымаецца такія цудоўныя галінкі вярбы да нашай нядзелі. Яскрава, добра, цёпла, рознакаляровая і па-святочнаму. Вельмі прыгожа. Дзякуй вялікі за такое прыемнае творчае практыкаванне. Вербы мы зрабілі. А зараз якія высновы зробім, сябры? Вербная неделя – это важное свято. Дзень, калі ўзгадваюць уваход Гасподні у Іерусалім. На верную нядзелю можна ўпрыгожыць галінкі, якія ўжо сталі добрым атрыбутам свята. Вербная нядзеля, значыць, роўна праз тыдзень будзем святкаваць галоўнае хрысціянскае свята – Вялікдзень. Ольга Мікалаевна, калі ласка, азнаёмцеся з рашэннем нашых міністраў. Гэта вельмі такі адказны момант. І калі згодны з рашэннем, калі ласка, вы сюды ставце свой подпіс. Так, я згодна і буду ставіць свой подпіс. Дзякуй. Нам вельмі прыемна. Ну, а зараз момант афіцыйны і адказны, пячатка, каб кожнае ваше слово мела сілу ў нашым міністэрстве. Все. Рашэнне, сябры, мы прынялі. Дзякуй вам вялікі за пасяджэнне, якое сапраўды атрымалася святочным. І я вам хочу сказаць тое, што вы абяцалі на пачатку праграмы падзяліцца добрым настроем з нашымі тэлегледачамі і ў прыватнасці з усімі удзельнікамі пасяджэння. Гэта спраўдзілася. І вам дзякуй вялікі за ўдзел. Дзякую за запрашэнне на тэлеперадачу. Таксама віншую з вербнай нядзеляй і надыходзячым Вялікаднём. На гэтым пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана. Наперадзе ж нас чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы з вами прачытаем цудоўны верш. Ён пра вясну, пра кветку, пра споўненую надзею на тое, што жыццё заўсёды перамагае. А напісала яго паэт з творчым псеўданімам Вярба. І так, Вера Вярба, пралеска. Белыя бярозы спалі на ўзлеску, як сваю галоўку узняла пралеска. Тоненькую ножку з-пад пярыны белай на зямлю пралеска ставіла нясмела. А снеги наокол, ни конца, ни краю, страшно стало кветь, я одна живая.
Кажа зверка сонца, зорачка лясная, з новым нараджэннем я тебе вітаю. Белые бярозы разом зашептали: мы тебе, пролеска, всю зиму чакали. І старая елка голосно уздыхнула. Лето надыходзіць, а зима мінула. Вось такі цудоўны верш напісала Вера Верба. Ён вельмі цікавы, паразважайце над ім. Усім хрысціянам, якія сёння святкуюць вербную нядзелю, жадаем духоўна плённага часу перад Вялікднём і усім нашым тэлегледачам цудоўнага тыдня. На гэтым мы развітваемся з вами, сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!